100-200 год таму назад нашыя продкі цалкам залежалі ад наваколля, надвор'я. Недастаткова было толькі засяваць палі, клапаціцца пра жывёлаў. Трэба было ўваходзіць у зносіны з прыродаю, якая пазней абдорвала шчодрымі дарамі. І вось гэты уваход у камунікацыю, у зносіны, траплянне ў гэтую сферы містэрыі з прыродай адбываўся праз абрады. Абрад быў не толькі зносінамі, але і спосабам эмацыйна адчуць кожны момант жыцця. Як адзначыць змену пор года, збор ураджая, перажыць летняе сонцастаянне. На ўсё быў свой абрад. Што ж гэта за свята такое купалле? Ну, гэта паводле мяне, то гэта пік лета, такі апагей усяго, што адбываецца ў натуры. Усё буяе, красуе, вся расліннасць набірае сваёй моцы. Ну, а некаторыя даследчыкі беларускія кажуць нават, што купалле, вось такая мяжа, ад якой пачынаў лічыцца Новы год. Таму што кажуць, глядзіце, ж не кажуць годапіс, а летапіс. Гэта як бы лета пачынала Новы год. Адсюль і такія слоўцы, як там летась, гэта ў мінулым годзе. Сёлета гэта ў гэтым годзе, пазалетась гэта 2 гады таму. Купалле гэта такі час магічны, сапраўды, калі і папараць кветку ж шукаюць і кажуць, што гэта адзіная ноч, калі папараць цвіце. А Віктор, а ці ведаеш, што... О, паглядзі, што Ну, робіцца. якія там папараць кветкі? Для чаго гэта прыдумана? Гэта ўсё такое, не было той кветкі, але ўсе шукалі. Гэта пары ішлі Гэта, ў лес. ведаеш, другі шанец. Хто не знайшоў вінок, то можна зайсці ў папараці пашукаць штосьці. Ідзеш, шукаеш нібы кветачку, а там дзяўчына. А там дзяўчына Але ж, кветачка. слухайце, насамрэч жа ж папараць не цвіце, так? Яна порамі размнажаецца. Так. А кажуць, вось пойдзеш у гэтую ноч, і можна яе знайсці. І яна гэта такая сімвалічна, прыгожая. што, ведаеш, ты гэта знаходзіш кветка. гэту кветку ў сваім... Віктор, а ты дагэтуль кветку шукаць хацеў? А я дагэтуль хадзіў кветку шукаць. Так, трэба заўсёды вучыцца, кажуць, навуку за плячыма не насіць. Бачыш, што робіцца? І ў хлеў. Ну так. Купалле гэта такое спалучэнне агню і вады. Гэта як дзве стыхіі такія яднаюцца падчас гэтага свята. Гэта агонь мужчынская энергія, вада жаночая энергія, і адбываецца нейкае такое судакраднанне, паяднанне. Гэта ўжо жніво. Пасля купалля ўжо наступае пятрок, прыйшоў пятрок, апаў лісток. Так, але тут Ужо ужо ўсё. Апаў настолькі, Прырода, што... надвор'е, ўсё становіцца на восень, рыхтуецца да восені, так? Не, ну это жніво, Лізачка, а праспявай пра жніво нам Пасля штось. Пятра ўжо і пачыналі жаць неўзабаве. Полежиту, половее, гультаёва душа, омлее. Ліза да дрыжыкаў. Дневные песни, яны ўсе такія. Ну, можа, зажынкавы трохі весялейшы, дажынкавы таксама. Вось летам ты ўсё ж такі весела, сонечна і больш адпачываў, а то зараз пачынаецца праца. І жніво пачынаецца таксама ручную ўсё. Яно расло, і ты менш працаваў, зараз гэта ўсё трэба сабраць і неяк прыхаваць гэтым нешта. Ну, слухай, калі табе 15 гектараў трэба жаць,
то так. тут ўжо і працяжна заспяваеш. Так, тоже. Бачыце, з якой павагай нашы продкі ставіліся да прыроды. І вось снапы занасілі першыя ў хату. Гэта для іх было вельмі важна. Жыццё іхняе залежала ад таго, што ім дасць натура, прырода. Таму і жыта ад слова жыць, жыццё. І вось гэты першы сноп з вялікай вельмі пашанай успрымалі так гаспадары, ставілі яго на покуць. Ну, І бачиш, ён там сваім захоўваўся пасам. цэлы год. Так, з чырвонай стужкай ці пасам. Яго як чалавека нават так успрымалі і да яго так Як жывую адносіліся. такую істоту, так? І кажуць, менавіта з гэтага першага снапа пазней бралі зернікі і з яе рабілі куццю на каляды. Ну, в огляді вже і яблуки поспіли. Не толькі ж Яблычкі паспелі, так. Збіраць усё. Ну і надыходзяць 3 спасы ў народнай традыцыі. Першы гэта мядовы альбо макавы, так кажуць, другі гэта яблычны і трэці гэта хлебны. Гэта як бы свята такіх першых пладоў. Чаму менавіта яблыкі, вось не мёд? Гэта можа як сімвал таго плода, якім Ева спакушала Адама. Можа, хацелі свяціць, каб Ну, все ж таки а вось гэты грэх не браць, калі яблыкі будзеш. У нас не, гэта нейкае ахвярапрынашэнне, напэўна, калі гэта прыносілі асвячаць, то гэта было як дзяльба першымі пладамі з Богам, з вышэйшымі Яблокі — это сіламі. хіба ў нас ужо больш традыцыя, бо на пачатку, ну, той бок, гэта свята як хрысціянская, яго аснова, і вінаград, як бы быў першы. Ну, у старым запавеце ёсць свята, калі пасвячаюць плады і прыносяць у храм. І гэта вось такая нейкая хрысціянскае пераасэнсаванне, напэўна, старазапаветнай традыцыі. Гэта была такая мяжа, напэўна, калі лічылася, што плады паспявалі і можна было іх спажываць. О, і гарэхі, бо гэта гарэхавы спас таксама. Для мяне это самае галоўнае, што можна з'есці гэта ўсё ўжо, ведаеш? Не то, што ты Паласавацца можна. Так, що ти расціў гэта, глядзеў, каб яно не загінула, каб ніхто не скраў, не спаліў. Ну, я думаю, гарэхі ты сама там не гадавала, Наталка, ў лесе. Хадзілі кожны дзень вже і пільнавалі, ці не сабралі іх хто. А я ў тым годзе тут у Варшаве збірала арэхі, ну, такія грэцкія, ля возера Чарняховскага. Дык я так хвалявалася, каб ніхто раней за мяне не сабраў, што я па выніку зялёных пазбірала. Ну. І восень пасля лета ўжо, так? І восень надыходзіць. Ну, кажуць, восень самая бедная з усіх пораў года на святы, на абрады. Але вось ратуе вяселле. Таму што менш працы ўжо ў восень, усё ўжо зжата, усё скапана, буракі ацярэбленыя, ёсць чым частавацца. Можна і вяселле ладзіць. Для маладой дзяўчыны гэта ўжо таксама заканчваецца пэўны перыяд яйнага жыцця. Ужо перастануць хлопцы прыходзіць на вячоркі, на пасядзелкі, ужо выйдзе замуж, выйдзе замуж. Я ж раней прыходзілі па 3 на вечар, то зараз уже будзеш сядзіць са сваім адным. Кажуць таксама, дзякую вам, падругі, што я выйшла з вашай кругі. Ўсё, падругі свабодныя, вольныя, бегаюць,
Веселяцца, танцуюць. Але глядзіш, таксама весялішся, бо ты ж выбіраеш з гэтых усіх недарэчных самага лепшага. Ну, Выбіраеш. гэта калі ты сам па каханню, а калі твае бацькі выбралі ды прымусілі, таму што там дзесь кароўка ёсць і зямлі паболей, то так сабе... Ну, бацькі ж таксама ўжо ж думаюць, не выбіраюць самае дрэннае для цябе. Ну, раней было усяляк. По-рознаму. Я па вёсках троху кое-што і таксама самае. папаездзіў. Ну так. А Бачыў ёсць такая усяго. прыказка, што пайду ў поле, радасць бярэ, прыйду дамоў. Горад дзярэ. Ну, щось такое. Ну і тады ручнік гэта адна дарога. Раней казалі, што пара маладая станавілася на ручнік, Мяне, яшчэ і я ручніком бачыла звязвалі рукі. Але гэты вузел, звязаны гэты рушнік в вузле і іх хранілі, то бок яго ўжо не развязвалі. Што калі развяжаш гэты вузел, то і пара можа развязаць. Што Бог звязаў, то ўжо... Ну і напэўна, То вось чалавек яны не мае права цэлы дзень развязваць. на вяселлі, яны так і хадзілі рушніком. Так. Я нават вось калі сама замуж выходзіла, рушніком не связвалі, але пайшла ў прыбіральню. Што не казаць. А жанчына побач у прыбіральні кажа: ты што, без мужика пайшла ў прыбіральню? Нельга ж руку пусціць, да, настолькі, што вось яна так верыла ў традыцыі. Ем горькою, как життя було солодким. Ну давай. Хлеб у дом, счастье у дом. Гэта бацькі сустракаюць маладых караваем. Каравай гэта ж быў, ну, самы галоўны, напэўна, элемент вяселля. Нельга было да моманту падзелу каравая вось парушаць цэласнасць каравая. І нават я чуў, што ў адной вёсцы спяклі каравай, а ён так падышоў, што яго нельга было з печы выняць. Разбіралі печ. Гэта каб не рэзаць каравая, Каб захаваць сям'ю. Так, каб пара захавалася, каб суцэльны каравай. Ну, Ну, сям'я ж уже што, цанней, чым нейкая печ. але бачыце, як людзі верылі ў гэтыя прыкметы, ну, што нават печы ім не было шкода. Але вось важна было, ну, вось каб уся традыцыя гэтая споўнілася і захавалася. Ну, а што далей на вяселлі, што далей рабілі? Ну што, гарэлку пілі, ну. Зразумела, што яшчэ рабіць на вяселлі на тым, ну. Порка. А вось тут мы бачым, што пары валасы прыпальвалі, так? І вось гэтак спалучалі. Абразалі, а пазней прыпальвалі свечкамі, так? Ну, і свечкай абыходзілі таксама маладых, каб таксама нібы пасвяціць іх, так? Ну, вядома, што агонь адганяе злых духоў. Так, і гэта каб ад усяго нячыстага, кепскага, благога пазбавіць маладых, вось іх і абносілі свечкамі, так?
А что тут? А тут Наталка з гарбузом стаіць. Гладзіць гарбуза. Наталка, калі няма каго пагладзіць, ды хоць гарбуза, правда? Ну, не хотелось мне за гэтага радога ісці, не. Ну чаго барада такая багатая? Не. Ну, дык чакайце. Я бородатых не люблю, слухай, ён там заўсёды нейкі... Макароны падаюць? Макароны, ўсё гэта. Ну, все не. ясно. Прыняў на свой рахунак. Карацей, гэта таксама восень, гэта пара сватоў. Калі хлопцы ў сватоў ездзілі, так? Ну так. А што значыць даць гарбуза? Адшыць. Ну так. Адшыць? Так. Па-сучаснаму? Адладзіць. Гэта калі... Адмовіць. О, глянь, як коціцца гарбуз. І такі ж рыженькі, як і хлопец. Ну, подобрала одно слово. Все. І глядзі, А але прыгожа быў, расстроіўся. чаго ты? Ну, прыгожа, але ведаеш. Але бачыце, ўжо самога звычая няма даць гарбуза. Ну, ўжо, калі нехта там сватаецца, хто ж ты ў гарадской кватэры Гарбуз мае трымае гарбуза, ногці. так, каб яму даць. Але сам выраз даць гарбуза, у сэнсе адмовіць, вось, адшыць, І ўсе ведаюць. пазбавіцца ад некага, так, усе ведаюць, мы ўсе ўжываем. Ну, вось, там дзяўчына на дыскатэцы дала гарбуза. Ну, то ўжо багач, так, свята? Багач. Ну, а як, калі не восенню святкаваць свята з такою назваю багач? Гэта ж усяго даволі. І ў пуні, і ў гумне, і ў свірне, і ў хляве. Ну, нажата, намалочана. Ага, ну і гаспадар на багач абносіў вёску з зернем, так, і свечкаю. А зерні яшчэ павінен быў кожны палажыць туды нейкія свае зерні. Так. Гэта па жменьцы ўся вёска, так, скідвалася. Устаўлялі свечку. Ну, свечка – гэта агонь, гэта зноў жа гэта абарона ад злых духаў, ад нячысцікаў, ад усяго кепскага, ад хваробаў, ад паморкаў, ад пошасцяў розных. Ну і вось трэба было і гавяду абнесці, жывёлаў, вось козачка ў нас была. То бок козачка абняслі, а пасля і з'елі гэтых козачак. Клас. Не, ну гэта каб іх захаваць, Ну, так, каб абараніць, каб яны не хварэлі, так? Ну, слухай, вось збожжа сабралі, але ж трэба можна яго і прадаць, каб капеечку сабе зарабіць. Ага. Базары ладзілі, кірмашы. кірмашы. Гэта ўжо пакроўскі кірмаш, напэўна, так? Так званы. Самая багатая пара, дзе можна ўсё купіць і ўсё, што хочаш прадаць, так? Ой, а я так люблю на гэтых базарах, заўсёды яшчэ ходзіш і частуешся. Пакуль пройдзеш, ты ўжо наешся. Ну, глядзі, якія давольныя хлопцы ўжо, ўсё, набілі сабе цэлую машыну. Мяхі, ўсё, Ды гэта хлопцы на млын ужо едуць, напэўна, так? Всё, да, уже. А 25 кастрычніка на святога Марціна адзначалі свята млынароў. А як адзначалі? Ну, звычайна, Закрывалі млын? не працавалі ў гэты дзень. Ну, тут спецыяльная вось нейкая была такі спецыяльны прысвятак, калі ўшаноўвалі млынароў. Бо млынар гэта быў не такі просты чалавек. Млыноў жа ж не было шмат. І праз тое, што вось млынар ведаў, як упраўляцца ў млыне, то казалі, што млынары знаюцца з нячысцікамі. І яны вось чаруюць, ведаюць чары розныя. Нічога сабе. І звычайна млынары таксама былі багатыя людзі. І вось кажуць, так. казалі таксама, што нячысцікі ім дзяцей калышуць, ну, спрыяюць ім і дапамагаюць, каб яны багацелі. А ў мяне прапрадзед быў млынаром, свой млын быў, дык вось яго забілі. Напэўна, ну, зайздрасць, што багаты. То і забілі, потым знайшлі памерлага на млыне на тым.
Дзяўчаты, а вось ужо ў самым канцы лістапада пачынаецца піліпаўскі пост. Ужо зіма наступае, і тады пачынаюцца пасядзелкі. Ну, бо працаваць нельга. Трэба нешта рабіць, гэтыя вечары неяк сабе. І зноў жа знаёміліся ж хлопцы з дзяўчатамі, прыходзілі друг самы да час. друга ў госці. Прасці, ніткі гэтыя І можна было. Але паразмаўляць то можна падчас працы? А паразмаўляць адно, а другое, што хлапцы маглі там Ну, інтэрнэту ж не было. кудзелю прынесці дзеўкі ды паглядзець, як яна там прадзеецца, яна ці мае- добра, ці так. роўненька, ці як яно, адкуль ручкі растуць. Вось, і там можна і выбраць сабе дзеўку. Але і хлопцы працавалі, і кошыкі плялі, там, і лазу гнулі, Это ты выгіналі. уже абараняеш хлапцоў, так не, ну, Не, ну, зразумела? можна было ўсім адно на аднаго там паглядзець, прыгледзецца. Але я вось чытаў у Вячаслава Адамовіча, то прыходзілі там і мала працавалі. Адзін аднаго шчыпалі, казыталі, Калі яны працавалі? бераглі лучыну, і вось калі вечар наступаў, то яны там за печчу лазілі ды Цалаваліся? сваволілі. Ну, ніхто ж не бачыў, лучына не была запаленая, то нічога не скажаш. Каляды — гэта ж супрацьлегласць купалля, так? Гэта калі на адным полюсе купалля, то на другім каляды. Гэта самая доўгая ноч і самы кароткі дзень. Каляды — гэта не адно свята, кажуць, гэта цэлы шэраг святаў. Адным з калядных святаў гэта постная куцця з'яўляецца, напрыклад, раство, шчодрае куцця, вадохрышча потым. Это цэлы такі перыяд. Ну, і ведаеш, калі вось пост, тады не танчылі, да? Вось больш там прялі, ткалі, ўсё это. А потым ужо, як пост скончыўся, тады ўжо можна было і танцаваць, і плясаць, і все, што І хочаш. частавацца ўсімі гэтымі Так, каўбасамі. так. Шаноўная, ужо зорка першая з'явілася на небе, то можна прыступаць да куцці? Ну, і пачынаем нашу святочную вячэру з першай лыжкі куцці. Який незвичайний смак. Наталка, бери гриб яще. Давай. Тож давно не їла. Грибов. Что я сейчас с тобой? А то сам солил? Сам солить, так. Ну. Это те, що ми збирали у гэтым Ой, гриби смачні. У гэтым годзе збирав? Все літа. Ну, може, поспіваємо тепер колядку, поїсти поїли, то що? Нова радость стала, Пану Богу поклонился, пришел Иисус белюсенький. А тут того паглядзі, таксама вось. Ну, З тым сенам. Сенца заўсёды клалі пад абрус на каляды, так, таму што гэта сімвал ясляў, у якіх нарадзіўся Ісус Христос. На сенцы ён жа ж нарадзіўся. Але цікава, што з гэтым сенам яшчэ можна было паваражыць, даведацца, які будзе наступны год. І цянулі кожны па чарзе саломінку, і каго была самая даўгая, у таго і будзе самы добры год. Давайте праверым, для каго з нас наступны год будзе самы шчаслівы. Выцягнем саломінку, у каго будзе самая даўжэйшая, у таго і будзе найлепшы год. Глядеть можно? Лепш не паглядаць. Вот же заплюсь. Трэба намацваць. Это Виктор, все, нам с тобой солому не Не, все, у меня счастливая. Пошла счастливая. Ну, у нас і куцця. толстая, головне. О, будзе год, які тоўсты, троху пакручаны, але нічого, такі багаты будзе. Что все толстые? О, глянь, у мяне. Самое важное. О, А Валентина сразу 10. 10 шчасця. Ну то добрий год був. Добрий напевно. год, такі усім довгі соломінки. У тебя. Заўсёды было цікава, як там далей. А ці абернецца гэта сонца, а ці які будзе год, а ці выйду замуж, ці я жанюся. Вечныя пытанні. Вечныя пытанні, і спрабавалі неяк знайсці адказы. Маруся стала у парозе, змінилися лишко, полилися сльози, змінилися
на каляды мяжа ж паміж нашым светам і светам іншасветам. Ну, заўжды Яна лічыцца. тонкая, так, такая? Так, гэта і святы такі самы піковыя, так? Яны як бы все магічныя сілы да сябе прыцягваюць. Варажылі як-то. І нават калі не верыш у гэта, ўжо падаецца, што так, нешта там у гэтым воску дакладна нейкія ўжо табе падказкі вырысоўваюцца. Але ж памятаеце яшчэ праз ключ, нам трэба было ліць гэты воск, ну... А якая сімволіка ключа? Гэта Ну, што адмыканне? адмыканне нова таго свету, што мы же там памятаеце яшчэ, што все, мы выходзім, адмыкаемся, той свет небачны адмыкаем, і вось, каб ён нам дапамагаў нешта падказаць. Ой, а што там? Призрак, паглядзі. Ну, у люстэрку трэба было свайго сужанага, можна. А, гэта я і не суджаны там стаіць. Ну так? Ну, Ну, гляньце. это не... Ну, але нейкая там постаць была. Таму яна і адвярнулася, ведаеш. Ну, бачыце, Расчараваная, не Не хочу. таго хацела. Як ты з гарбузом з тым, то... люстэркі калядок, таксама заўсёды каляднікі. ўспрымаліся як такі пераход з нашага свету ў іншы. І таму вот гэта былі такія небяспечныя прадметы. Іх трэба было трактаваць з вялікай асцярогай. Ну, але самыя такія моцныя варажбы ідуць у лазнях, ведаеце? Угу. Ну, і Таму што лазня гэта нячыстае месца, там ніколі не вешалі іконаў ці абразоў. Там лічылася, што жывуць розныя там дамавыя, лазеннікі, нячысцікі. А мой прадзед расказваў, гуляў вось на каляднай гэтай вечары, там ён ідзе на балалайкі грае, хтось на гармоніку, ідуць па вёске і чуюць, як з нейкай там лазні крычыць баба. Яны ўбеглі, а ў яе палова цела, яна ўсунута ў печку, а ногі тырчаць. Ну, а яна гаданнямі вось варажбой займалася, і нейкі нечысцік яе завалок. І вось выцягнулі яе. Так гэта я чуў, чаму называюць лазня, што раней залазілі ў печ. Глядзі вось. І там у печы, гэта і ў самой печы парыліся, там ваду ставілі, і яна выпарвалася, і там чалавек вось так лячыўся. Там і лазня, вось слова лазня. Каляднікі, ўсё. І каляднікі на каляды ходзяць. Каляда йде, калядуючи, щодрий вечор, багатий вечор. Каляднікі, гэта ж высланнікі з іншасвету таксама. Яны самі кажуць, каляднікі, што вось мы ідзём з далёкага краю, аж з-пад самага раю. Гэта як бы продкі нават завітвалі у дом гаспадара, і таму не пачаставаць каляднікаў нейкім, ведаеце, падарункам, гэта было кепскім вельмі знакам. Заўсёды іх віталі таму вельмі гасцінна і радасна. Добрый вечар вам. Са святам, з калядою. Ці можемо закалядаваць? Калі ласка, добрый день. Сами мы с козой пришли. Галоўны персанаж каляда ў Беларусі. Хто гэта? Каза. О, каза. Некалі каза гэтая магла быць татэмнай жывёлай, якая бласлаўляла. Ну, бо калі кажуць, што дзе каза І памёрла. рогам там жытастогам, то яна прыносіла з сабой багацце. Вось узяла і ды памерла. Але трэба яе ўлагодзіць, каб это багацце. Абавязкова І вось на тады глядзі, ўстань. усе гаспадары вось уже яе лагодзяць. Гэта не толькі калядоўшчыкам, але збольшага казе даюць пачастункі. Каб ужо не хочуць, каб яна далей жыла. Ну, але глядзіце, выходзіць, што каза мясажэрная. І кілбасу ёй выносіць, Ну, конечно, і не сала. было тады і веганов. Таго, што гэта ж была не каза, сапраўды. Віктор, што, ты паверыш, што гэта каза, гэта ж чалавек. Так! Ён і каўбасу есць і ўсё, што хоча. Я думала, гэта каза сапраўдная, глянь. Ну, і бачыш, пасля каўбасы уже пачынае яна ўставаць, усё ж такі, што атрымліваецца, што калі нешта памірае, гэта не значыць, што ўсё, канец. Гэта значыць, што можна яшчэ перарадзіцца і далей весяліцца. Поклонясь коза хозяину ночи, ше господине и штую дорили. Дякую, що прийшли до нас. Здоровечка вам, рушки в ножки, посередині трошки. Ой, дякую вам. Магчыма, што калісьці і сапраўды забівалі казу нейкую. Як ахвяру. Як ахвяру, так. І што вось забівалі, каб пачаставаць гэтых багоў, каб іх неяк улагодзіць, Улагодзіць, шанаваць. так. Ну,
Але зараз уже ж няма гэтага, уже просто Але сімвалы сапраўды і засталіся. каза гэта сімвал урадлівасці, ну бо там, дзе каза паходзіць, Там земля уродлива. там зямля ўрадлівая, ну. Ну. Там же ж тады, напэўна, ўсё расло, ўсё буяла, ўсё красавала. Новы год это багатая куцця, гэта таксама калядны час. І цяпер глядзіце, цяпер людзі, моладзь ялінкі ўпрыгожваюць, а кажуць, гэта такі нядаўні звычай, в 19 стагоддзі ён толькі прыйшоў на нашыя землі з Нямецчыны. А перад гэтым, вось як Павучкоў Наталка, так, людзі на каляды завешвалі павучкоў. А ў мяне ў рэгіёне ўсходняя Саламяна. Беларусь. Вось я ніколі такім не займалася. А я таксама не чуў, пакуль не запытаў. Я запытаў так у сваіх Канкрэтненька. у бабулі і у дзядулі, як вы рыхтаваліся да калядаў. І вось яны мне Яны сказалі, сказалі, так, што так, рабілі. што рабілі павукоў адмыслова. Ну, гэта быў такі стары калядны сімвал, павук пад столлю. А гэта мы масленіцу вырашылі спаліць. Так. Гэта мару, так, тую пудзіла зімы Это на пудзіла масленіцу. зімы? Пудзіла зімы. Вось таксама людзям вельмі хацелася, каб на хутчэй надышла вясна, і таму вось вобраз зімы, яе персаніфікацыю, ляльку такую А ізноў людзі жа, а палілі. ты ж скажы, што лялька зроблена, і з чаго гэта вось старыя рэчы людзі прыносілі і вось абматвалі, з яе рабілі ляльку. Там не то, што там новую тканіну нейкую, а это таксама вось старае жыццё, гэта вось древняе, Закончвалася? Так, а это вось таксама вера такая у светлую будучыню. А я во яшчэ хацеў дадаць, што на аўдоццю вясноўку гукалі на саракі, калі 40 нібыта чародаў птушак прылятала. І на звеставанне яшчэ у некаторых рэгіёнах Беларусі таксама. А вось звеставанне у нас вясну. ніколі так не казалі. У У нас нас таксама казалі не казалі. дабравешчанне. Дабравешчанне? Так, так, А так. у нас на Ашмяншчыне толькі звеставанне. І гэта было такое жалезнае свята. Ну, зусім нельга было працаваць. І хай толькі нехта нешта зрабіў. Адразу яму заклююць. выпаміналі. І Так. мне бабуля казала, што на звеставанне ні птушка гнязда не пляце, ні Так. дзяўчына касу не пляце. Тоже Людзі нічога прыкмецілі, не што вось нават птушкі ў гэтае свята сядзяць і ціўкаюць на дрэвах. Нават яны гнязда не клалі. А спяваюць хоць? Ну, спяваць то спявалі, вядома. Спявалі, ну добра. Ну, вясною яшчэ якія святы. Гуканне вясны і масленіца, так? Гэта часам святы, якія блытаюць людзі. Но ў некаторых рэгіёнах больш масленіцу азначаюць, у некаторых агуканне тужа такой агонь. Ну, а дзе і тое, і тое. Але вось на Палесе ўсходнім я чуў, што больш гуканне вясны адзначалі. Гэта дзявочае свята, жаночае. Так, мужчыны традыцыйна не ўдзельнічалі, а збіраліся на пагорках дзяўчаты, што рабілі? Пяклі булачкі такія ў выглядзе жаўрукоў. А тады яшчэ гушкаліся на арэлях. І вельмі файна, калі это ты з горак, а пад узгоркам ёсць нейкая вада, там рэчка ці возера. І яшчэ крычалі да Так. паўзгорках, І і крычалі, веснянкі, і Каб перакрычаць. як мага болей туды гук пайшоў, і ў неба, і па вадзе. І яшчэ калі з суседняй вёскі. А мне падаецца, што вешалі гэтых птушачак, нібы запрашалі птушак, якія ўжо Но. павінны былі прылятаць. Так. Што вось Яшчэ не да прылетелі. мяне прыляці, да мяне, у мяне тут. Дык жа бралі тады гэтыя булачкі ў выглядзе жаўранкаў, клалі на капу, рабілі тады такую рэч, што падкідалі гэтай посцілкай печыва ў выглядзе жаўранкаў. І гэтым самым імітавалі нібыта прылёт птушак. Вось падавалася, што зараз вось гэта печыва падскочыць, птушкі там пабачаць і таксама прылятуць. Так людзям хацелася вясны, цяпла, дабрыні. Каб у полі пасадзіць ужо щось. Не плач, девка, пойдешь замуж, не плач, девка, пойдешь замуж. Дай
Віктор, ты кажаш, што гуканне весны больш это дзівочае, так, свята? Але сапраўды вось абрадавыя менавіта песні, што ну, тычуцца календара там, так? Менавіта спявалі дзяўчыны, калі там... Ну, большасць увогуле календарна абрадавых. Ну, так. Песен аны дзявочыя, тут фольклор абрадавый. Хіба што валашобнай, можа, мужчынскі тут. Ну, это то бок, хто кіруе прыродай, дапамагае сонейку? Так это яшчэ пайшло з матрыархальнага этого. Так, все правильно было. Ну, але глядзіце, толькі жанчына можа нарадзіць дзіця. Вось гэта магія перадачы жыцця. Яна ж належыць толькі жанчыне. Мае вось гэту здольнасць, Ну. сілу нараджаць. Маю голей коломять, маю листей кополя. Маю голей коломять, маю листей кополя. Молодая девочка. Як всё А тут пачынала глядзім, з'яўляцца. мы ўжо свецім гэту вербу. Так, І вербніца. вось вербніца. Але што з гэтай вербай? Я памятаю таксама, што пасля гэта, як з вербай прыйдуць, то білі гэтай вербой. І у нас сказалі, што Верба не я б'е, не заб'е. Так, а у нас сказали, Не я б'ю, это верба. не я б'ю, а верба б'е, да, там типа. Здымалі сябе адказнасць. Так? Да-да-да. Каго не пабілі тою вербою, то ён мог нават абразіцца, бо гэта ж таксама было блаславенства. Так, як благословенне. Но у нас яшчэ бабулька, калі прыносіла ось такую вербу з царквы, яна яшчэ, ну, не я б'ю вербабі, і тады, каб ты там быў здаровы, каб шчаслівы. Каб быў здаровы, як вада, багаты, як зямля. Да, ўсё нагаворвае, ну, і як ты казаў, словы маюць сэнс, і потым яно І спраўджваецца. цэлы год пасля гэту вербу яшчэ прыхоўвалі. Так, мы І, за іконку ставілі. Ставілі за абразы на покуць, так. Званы А это звоняць. уже Вялікдзень. Вялікдзень. Так, яйкі фарбавалі, ну, шалухой ад цыбулькі. Гэта найлепшы самы колер. Ну так. І пісанкі ж, і крашанкі рабілі, і ўсяляк, як толькі маглі, але найлепшы фарбавальны сродак – гэта шалупінне ад цыбулі, правда? Вона лепей за ўсё Але ж фарбуе. потым можна было сцарапаваць там на этом. І каб там Драпанкі такія драпанкі, рабіць, да, так. да. І якія цудоўныя песні спяваюць на Вялікадне, велічальныя. Гэта валачобнікі ходзяць таксама, як на каляды. То ўжо хлопцы большасці, так? Большасць так. А і Таму ты што я хадзіў сам таксама? памятаю, як людзі хадзілі, не перадусім мужчыны, А ты не- а не- дзеці не ў жакі хадзілі. А што то? Дзеці то называліся жакі. Гэта таксама як валачобнікі, але маленькія дзеткі. А што Яны хадзілі яны? Хадзілі да чаго? ад хаты да хаты Ну, як хадзілі. каля- Спявалі ці што? І яны расказвалі вершыкі. Я маленькі жачок хадзіў да панскіх дачок, а панскі сабачка укусіў мяне за срачку. Ухапіў за кумпячок, яшчэ ёсць значок. Магу вам паказаць. Але тады гаспадыня смяялася і казала: «Ой, не паказвай, дам табе і так яйка». Ну, а ведаеш, а у нас, напрыклад, на ўсходняй Беларусі, ва ўсходняй, там не валачобнікі хадзілі, ну, я такіх не ведаю, так? Але мой прадзед, вось ён хадзіў і яйкамі біўся да суседзяў. І вось ходзе там па вуліцы, па адной, другой, і вось там, дзе ён, У паглядзі, як- біткі гуляў. Так, і тады вось збірае прыносіў цэлы коўшык гэтых яйк. Але трэба было добра разумець, якое яйка моцнае. То ж можна і прагуляцца так, як у покеру таго, ведаеш? Трэба было драўлянае сваё зрабіць. Волочилися, помочилися, Христос воскресе Божий. Волочебные люди добрые, Христос воскресе Божий. То не дай скока, тому ворвет скока, Христос воскресе Божий. То не дасть яєчка, вирвется яєчка, Христос воскресе Божий. Ну, а гэта ўжо свята Радоніца, так? Это 9 Вялікдзень для памерлых. Так, так. Сама назва, як кажуць, радаўніца, ад чаго яна? Ад радасці? От ёсць такая версія, я што бы можа, так сказала, што можа ад радасці, бо гэта сімвал таго, што людзі ўжо трапілі на неба, што яны ўжо асягнулі свой ідэальны стан, яны ўжо там набліжэй Бога сядзяць, так? У раю. У раі.
Альбо гэта ад роду таксама. Род, радаўніца, ну бо мы узгадваем сваіх папярэднікаў, тых людзей, якія дышлі, але якія падтрымліваюць нас, якія як бы все роўна знаходзяцца ў родзе і нам спрыяюць там з іншасвету, дапамагаюць нам, а вось мы, аддаючы ім такую пашану, прыходзячы на могілкі, уваходзім з імі ў кантакт, у камунікацыю. І таму вот род мацнее, дзякуючы вось і супольнай ежы, супольнаму сілкаванню. До речі, церква якби супраць того, каб ели на могілках, но це так само поганський звичай. Ну, гэта Але зараз- це такий у нас уже народний звичай. Трызна такая адпраўлялася раней, так? Па памерлых, калі мусілі паесці, нешта з'есці, Ну, у нас уже немає радоницы без таких, без ежи на могилках. Это Не, же ну, такое свято, коли литерально, я пам'ятаю, у дитинстве можно было побачить своих свояков, которые ты не бачишь ніколи, где все только нарадуются на чисти этой могилы застракаются. И это такое, ну, это тут мені як сумность. У нас завжди був добрий настрой туди. Я ще звикла було добре надвор'їшко такое, і збиралася вся родня на одних тих могилках. Так, але зараз, Така Лізочка, нагода, з кожним годом все менее і менее людей ходять, тому що сапраўды бацюшкі, папы гэтыя Ну, это кажуць, што глейший гэта... день у нас. Так, а мне вось маці тэлефанавала, кажа, уже Ну, может, зараз у вас там, не у нас стала. как-то батюшек особливо не слухаю. Не ведаю. А так, это вось памінанне Бацюшкі, продкаў, а увосенню гэта ж памінанне продкаў, гэта дзяды свята, так? У кастрычніку. Вось, тады таксама людзі. Хтось ходзе на могілкі, раней хадзілі ўсе, а зараз уже хто ходзе, хто не ходзе. Больш, канешне, на радоніцу ходзяць. О, глядзі, Віктор, гэта ты на Юрію пайшоў. А глядзі, які гаспадар добры, які спрытны, А коров ты колькі што? маєш, а коров колькі які маєш. багаты, На. боты гумовыя, якія купленыя на кірмашы Скажы, пакроўскія. што гэта за свята? Гэта Юрія. Першы раз ты павёў кароў у полі, так? Пасля Так. зімы. Ну і звычайна выганялі вярбовымі галінкамі, вось тою вярбоваю асвечаную А у тебе на вербовые? вербніцу. Ну, у мяне, напэўна, нет, крыху змадыфікавана, але ну, звычай такі быў, што вярбовымі галінкамі, і яшчэ пад парог клалі яечка велікоднае, каб карова, пераступаючы праз гэты парог, была таксама такая гладкая, такая, бачкі раслі, так? кругленькая, так, як гэтая яечка. Ну, Вось, ты добра а- тут управляешься з каровамі. Ну, кажуць, што ёсць у годзе два Юр'і і абодва дурні. Бо адзін галодны, а другі халодны. І вось гэта які думаеце? Голодный. Гэта галодны, правільна. Кароўкі худзенькія пасля зімы, так? Пасля зімы гэта ж вясна, так, усё толькі пачынае набіраць моцы, сілы, прырода абуджаецца. Казалі яшчэ, што святы Юрый нібыта хадзіў вось і ключамі, спецыяльна адмыкаў зямлю, каб зямля магла набірацца сокамі. Вось, а гэта на Юр'я гаспадар выходзіў у поле, выносіў каравай, абносіў Поле збожжа, сваё, вось тое маладое, ко пачынала расці караваем, гэтым самым бласлаўляючы, каб нейкім боствам, духам ці каб прыроду злагодзіць, вось даць ёй пэўную ахвяру, каб яна пазней спрыяла ва ўсім і дала багаты ўраджай. Таму што ж зноўку, ну, без ураджаю, без збажыны, як людзі бы не выжылі. Наколькі іхнае жыццё вось было знітаванае з прыродаю. Зеленого кльон, дай нам пань, хоч по золоту, а нашого кус невеличкий нож, наш кос не боїть, далекой дорог. Со святом вас. Дякую, вас теж. Со святом.
Шчасця вам, усяго найлепшага для тоже. На ўвесь год. Со святом. Но, глядзіце. Гэта ваджэнне куста, так? Дзяўчыну наражалі у зелень такую. Самую прыгожую трэба дадаць у вёсцы дзяўчыну, звычайна. Так, яна хадзіла па вёсцы. Яе вадзілі. Вадзілі, сама не хадзіла. Вадзілі, спевы, песні І спявалі. таксама ад хаты да хаты хадзілі, так? Ці проста Таксама, а гэта выключна жаночыя вот этой святкі. Ну, былі... Мужчыны не хадзілі, так? Мужчыны не хадзілі. І што яна сімвалізавала? Гэта таксама нейкае як бы боства, А глядзі, яна гэта ўся проста зялёная. той час, калі вырастае ўся зеляніна, просто зычылі гаспадарам урадлівасці, каб у іх таксама ўсё буяла. Слухайце, ну гэта выглядае вельмі магічна. Гэта... Просто калі не бачыш цела, адзін твар як бы з гэтых кустоў, з лістоў выглядае. Што гэта? Як пабачыў бы ў вёсцы, што ідзе куст? А магчыма, яна Спалохаўся павінна бы. была быць і без адзення яшчэ, толькі вось эта зелень. Ну, мы мала проста назбіралі Да, мала тут это. лісточка. А па праваслаўнаму календару гэта ўжо і Троіца. Так, вось калі зеленню упрыгожваюць всю хату, там на вакенцы мы вешалі заўжды вось гэты Ну, гэта ўвогуле такі лакальны больш звычай. Ён так распаўсюджаны дзесьці в цэнтральным палесе, хіба так. То бок не па куста ўсёй так. тэрыторыі Беларусі. Там казу вадзілі, тут куста вадзілі. Бачыш, заўжды Пасля заўжды нейкая вечарыначка павінна Так. адзначыць. і зноў вечары. І што тады рабілі з гэтым кустом? разбіралі пры канцы гэтага куста, што кожны хацеў узяць сабе галінку з гэтай дзяўчыны і ўжо таксама прыхоўваў недзе як сімвал у хаце. На покуці з абразамі, так? Так, усё Ну. туды. Туды ўсё, і вербу, і клён, ўсё. Ну, гаспадарцы нічога лішнім не будзе. Ніколі не ведаеш. Спрабавалі як маглі Спатрэбіцца. абараніць ад злых духаў, ад нейкіх чараў. Але вас слухайце, таксама традыцыйныя людзі, яны жылі ў пастаянным стрэсе. То столькі было пагроз, ну прямо ад усяго абараняешся. Не Усім, чым спрацуе можаш. верба, так Усім, гэта чым галінка можаш. спрацуе не гэта. Ну, наколькі... Снапочак першы. Але гляньце, Альбо сапраўды свечка з град, багака. навальніца, якая паб'е збожжа. Гэта ж усё было такой бядою, якую нам цяжка цяпер уявіць, так? Мы пашлі ў супермаркет, хлеба і купілі сабе там ці батона. Ну, ад хваробаў яшчэ берагліся ад розных такіх. Ну, але цяпер у бальніцу паехалі, так? Ці ў паліклініку? А раней куды? Толькі куста. да Шаптуна там? Ты ідзеш гэту вербачку і еш эту вербачку, спадзяешся, што выраты. Ну так, во што верыць? Але вы видите, што это было мы тады рабілі? Это русалкі. Гэта наступны тыдзень. А гэта русальны пасля тыдзень ужо гэтай наступіў. сёмай. Ось таксама такая Так, чароўная русалкі. магічная пара, калі русалкі вельмі актыўнічалі, бо русалка гэта такая істота вельмі капрызная, якая магла і нашкодзіць, магла дапамагчы, а магла часам і адпомсціць. Ну так. І таму трэба было яе таксама нечым задобрыць. І я чуў, што пакідалі ёй і паясы, і хустачкі там на галінках дрэваў. Бо русалкі ж у нас, вось у Беларусі, яны ж не як на захадзе Еўропы, што з такім рыбіным хвастом там жывуць недзе ў вадзе. А гэта такія духі з нагамі, так? І яны на дрэвах маглі сядзець, гушкацца. Любілі, так. Так, я вось прачытаў у Марыі Косіч, што яны звычайна жылі ў лясах, у палях. Але і ў вадзе таксама яны хаваліся. І зноў мы вярнуліся да купалі, так? Цэлы год такое кола прайшло. То можа зараз ўжо і ў нашым сучасным часе не мае сэнс такі кожны з гэтых абрадаў, але цікава і прыемна іх захоўваць, яны працягваюць жыць, можа ўжо не так уплываюць і гэтыя зёлкі, гэтыя русалкі на наша жыццё, няма столькі страхаў, вось як ты, Віктор, казаў, што ўжо не так баімся, але ўсё роўна захоўвае, гэта ўсё працягвае жыць. Ўжо трохі іншы сэнс, здаецца, трохі перарадзіў увогуле сам сэнс гэтых абрадаў, які праводзім. Яны больш яднаюць на нейкім генетычным узроўні. Ты адчуваеш сабе на сваім месцы. Нават бачыла, што пыталі там дзесьці там у соцсетках, а калі будет купальня. То есть людзі ўжо не могуць без гэтага, гэта тое, з чым мы жывем. Не столькі магічны, сколькі псіхалагічна аб'ядноўваючы сэнс. Так, гэта такія прыкметы, рысы таго, кім мы з'яўляемся, мы беларусы. Ну так, І што нас вылучае, што нас вылучае ў гэтым свеце як беларусаў?
Ну, так. Ну вось абрады, вось гэта памяць пра тое, як гэта ўсё было, як яно адбывалася, што людзі рабілі, каб захаваць сябе, зло адагнаць. І мы, паўтараючы зараз тое, яднаемся вы з нашымі папярэднікамі, правда? Дай пойдемо додоманьку за сонеця. Дай пойдемо додоманьку за сонеця. Ой, до краю, женчики, до краю, то я вам пирожечка розкраю, то я вам пирожечка розкраю. Ой, о дома хазяєчка, дома є, дай для нас вечераньку готує, дай для нас вечераньку готує. Ой, не мила вечеранька, не мила, широкая невонька втомила, широкая невонька втомила.